Яна ведала, што смертухна стаіць блізка, у галавах у яе. «Васілёк, галубец, любенькі, — шаптала яна, трудна вымаўляючы словы. — Што, не заб'юць яны паніча? Ай, Карпавіч, Карпавіч, дастаў бедны больку». За што ж ба яны забівалі афіцэра? А ён, за каго ж ён руку дзяржыць? Ды так ён неяк, што не магу яго ўцяміць, як быццам за нас, як быццам не. Бадай, што ні за нас, ні за паноў. Не можа быць, каб Ігналік проці народа пайшоў. Не такоўскі Ігналік, не павінен. А змусціцеля нашага, кажаш, падстралілі. А вох ці, Карпавіч, даскакаўся стары, а вох ці. Хворая ледзь шавяліла перасохлымі вуснамі, пазірала з глыбокіх вачавых ямін тужлівым і трудлівым зрокам і перабірала збялелымі, як белы воск, пальцамі па краюшку коўдры. Лямпачка тускла мігцела, і ў падвале было нудна. Вася грукаў і барабаніў самаварам ля печы ў парозе. Зрэдку далятаў сюды глухі гул артылерыі і ціхае трашчанне кулямёта. Як слова, вартаўнік круціў кляшчотку. У вакне адбіваўся чырвоны бляск пажарышча. «А божа мой, божа мой! — затужыла ўзноў хворая. — Памру во й не пабачу яго. І ты, галубок, ці жыў застанешся, хто ведае, калі тая завіруха скончыцца». Карпавіч скакаў, скакаў і дастаў сабе больку. «Заўтра ўранні кончыцца, — спакойна адказаў Васіль. — Заўтра ўранні штурм». «Што ж гэта за штурм?» «Кінемся все раптам на белых і саб'ём іх». «А божа мой, божа мой, колька людзей паб'юць яшчэ. Дай вады. А вох ці, сканаюць твоя матка, Васілёк, скора сканаюць. Карпавіч наш, можа, там ужо. Пабачымся». Васіль маўчаў і быў невясёлы. Стук, стук. Пачулася, як нехта стукнуў пад дзвярмі. Работнік схапіўся за стрэльбу і падбег. «Хто?» — крыкнуў ён. «Я, Ігнат Восіпавіч, адчыні мне, Васілька». Хворая, забыўшыся на боль, узнялася на локцях і ўстроміла вочы ў дзверы. «Ён, ён, ён, — шаптала яна. Абдзіраловіч увайшоў. «Жыў, цэл, мой любенькі, мой залаценькі», — працягнула да яго рукі хворая ў незвычайнай радасці, і калі ён схіліўся да яе, цалавала яго дрыжачая, абнімаючы за галаву. А калі ён апавядаў, як выбавіўся і прыйшоў да іх, і калі ўспамянулі беднага Карпавіча, яе апанавалі прыкметна неспакой і нецярплівасць. «Васілька, — з пакорнасцю і ласкай звярнулася яна. — Схадзіў бы, даведаўся, ці пайшлі шукаць Карпавіча. Сканаюць гароднік сярод чужых. Ай, матачка наша навышняя». Васіль пайшоў. Хворая ўся раптам затрапяталася і падгукнула прапаршчыка. Той недаўмена і з чуццём жалю схіліўся над ёю. Зірнуўшы на дзверы, яна ўся дрыжачая абхапіла яго шыю рукамі і, прыжмаўшы яго вуха да мокрага ад слёз зморшчанага твару, як у трасцы, зашаптала: «Мой ты, мой родны сынок, а Васілёк панскі». Перамяніла я вас, маленькіх, пераклала, меркувала, шчаслівейшы так будзеш. Мой ты, Ігналік. Не, ты, Васілька, а ён, Ігналік, мой. І ўсё дужэй і сударжней прыціскала яго канаючая маці да худых грудзей сваіх.